Вас вітае інфармацыйная служба тэлеканала МКТБ і я, Ірына Габруковіч. У эфіры навіны «Час мясцовы». Сёння ў выпуску. Хлеб ідзе. У Маладзечынскім раёне актыўна працягваецца уборка зерневых. Трэці працоўны. У Маладзечынскім раёне працягваюць работу студатрады. Фаворскае святло для нашых душ. 19 жніўня праваслаўныя хрысціяне адзначаюць адно з 12 вялікіх святаў – перамянення Гасподня. Хлеб ідзе. У Маладзечынскім раёне актыўна працягваецца уборка зерневых. У кожнай сельгасарганізацыі ўжо ёсць свае героі жніва. На мінулым тыдні прадстаўнікі раённай вертыкалі, дэпутаты, кіраўніцтва гаспадаркі віншавалі з чарговай працоўнай перамогай работнікаў адкрытага акцыянернага таварыства «Усход Агра». Камбайновы экіпаж Максима Бекіша і Владимира Шишкоўскага і вадзіцель Юрый Романовскі намалацілі і перавезлі з палёў па 2000 тонн збожжа новага ўраджаю. У кожнага з іх на рахунку не одна уборочная кампанія. Сёлетняя не з самых легких. Урожай очень хороший. Будем стремиться и на 3000 в этом году. Целыми днями работаем, поэтому лучше, быстрее уберу. Утром роса сошла, мы уже на поле. Ну и вечером, покуда не отпустит. Зерно надо, до часа надо, без вопросов. Работаем по мере возможности. Погода позволяет, слава Богу. Приехали в 5 утра, приезжаем, обслужили машину, все, заправились и уехали. То есть, по поводу руководства, то есть, вопросов никаких нет. Запчасти поставляются, топливо у нас, то есть хватает, все, работаем и все. Что погода восстановилась, вот это плюс. Потому что до первой 1000 мы, как говорится, скрипя зубами шли, потому что дождь, то это. Ну а сейчас погода восстановилась, как бы нормально. Даст Бог, что-то еще намолотим. Максим Бекіш пачынаў сваю працоўную дзейнасць памочнікам камбайнера яшчэ падчас вучобы ў школе. На ўборцы са сваім цесцем працуюць разам не адзін сезон. Юрый Романовскі заўсёды ў ліку першых тысячнікаў вадзіцеляў у раёне. Артысты падрыхтавалі для ўсіх невялікі канцэрт. Словы падзякі, падмацаваныя падарункамі і падзячнымі пісьмамі, за самаадданую і добрасумленную працу выказалі хлебаробам ганаровыя госці. Я уверен, что у вас еще будут и 3000, и дай бог 4000 каждому из вас. Поэтому спасибо за труд. И отдельное спасибо я хочу сказать вам за ваше отношение именно к труду. За тот профессионализм. Вы являетесь лидерами и являетесь примером для всего района. На вас сегодня равняются все. Спасибо за труд и до новых успехов. И до новых встреч с такими приятными миссиями. Член Савета Рэспублікі Нацыянальнага сходу Рэспублікі Беларусь 8-га склікання ад Мінскай вобласці, старшыня Мінскага абласнога савета дэпутатаў Наталья Якубіцкая адзначыла, што сёння ўклад кожнай гаспадаркі, кожнага хлебароба застаецца надзвычай важным для фарміравання агульнага каравая краіны. І ў сталічным рэгіёне працуюць сапраўдныя гаспадары зямлі, сумленныя, працавітыя, адданыя сваёй справе. Благодаря нашим хлеборобам, тем технологиям, которым мы обладаем, той материально-технической базе, которая у нас сегодня существует, соблюдению агротехнических сроков, сегодня мы говорим о том, что, конечно, мы добились очень больших успехов. Убрано уже более 67% в общем-то, зерновых. Урожай у нас составил 1 миллион 264 тысячи тонн зерна мы собрали на сегодняшний день в Минской области. Планку, которую мы для себя ставим, это 2 миллиона тонн. А ў гаспадарцы сваёй чаргой працягваюцца работы. На 350 гектарах пасеяны рапс. Вядзецца падрыхтоўка глебы пад азімыя культуры, уносяцца мінеральныя ўдабрэнні, звозіцца з палёў салома. Збажыну на большай плошчы ў гаспадарцы ўжо ўбралі. Сярэдняя ўраджайнасць зерня сёлета 55-60 цэнтнераў з гектара. А камбайнеры і вадзіцелі з усхода Агра запэўнілі, калі спатрэбіцца іх дапамога, яны могуць адправіцца на палеткі іншых сельгасарганізацый. Хлеб – сімвал жыцця і дабрабыту, быў і застаецца адзін на ўсіх. У Мінскай вобласці напярэдадні дажынак стартаваў конкурс на лепшую саламяную фігуру. Заяўкі прымаюцца да 1 верасня. Канструкцыя павінна быць вышынёй не менш за 2,5 метры і размяшчацца каля дарогі. Удзел у конкурсе могуць прыняць арганізацыі АПК і перапрацоўчай прамысловасці. Пераможцаў камісія абярэ не пазней за 10 верасня. Таксама з 10 па 17 верасня пройдзе інтэрнэт-галасаванне.
Пераможцы атрымаюць узнагароды ў выглядзе дыплому і грашовых прызоў у памеры 70, 60 і 50 базавых велічынь. Лепшаму па выніках онлайн-галасавання таксама уручаць прыз – 50 базавых велічынь. Трэці працоўны. Многія маладыя людзі частку сваіх канікул адпускоў вырашаюць правесці ў студатрадах. Школьнікі, студэнты і тыя, хто ўжо працаўладкаваўся ў калектывы, могуць выбраць сабе розныя накірункі для работы. Спецыялісты маладзечанскага райкама БРСМ сфарміравалі 31 будатрад. Некаторыя байцы ўжо свае змены закончылі, а ў жніўні працягваюць работу 5 атрадаў. Працуюць юнакі і дзяўчаты ў асноўным на аб'ектах нашага раёна. А вось будучыя медыкі з маладзечанскага дзяржаўнага медыцынскага каледжа сёлета адправіліся ў Полацкую цэнтральную гарадскую бальніцу. Таксама навучэнцы працавалі і ў нашых установах аховы здароўя. Студатрадаўскі працоўны семестр фінішыруе ў лістападзе. Я работала в составе студотряда медицинского колледжа в Молодеченской больнице первой, в кардиологическом отделении, санитаркой работала. Коллектив был очень приветливый, все помогали, подсказывали все. Мы с однокурсниками отработали месяц, что-то взяли для себя во время работы. Так как у меня в этом году последний год, то часть денег, которые я получила, пойдут на мой выпускной. У нас стоял план трудоустроить 280 человек в составе студенческих отрядов. Мы уже даже перевыполнили этот план. У нас на данный момент трудоустроено 304 человека в составе студенческих отрядов. В основном это несовершеннолетние, все ребята, которые хотели заработать какую-то денежку. В принципе, они ее заработали, они успели поработать. Виды деятельности разные, потому что студенческие отряды подразделяются на абсолютно разные у нас профили. И у нас были и медицинские отряды, и строительные, и экологические, и сельскохозяйственные, и педагогические, и сервисные, всевозможные. Поэтому ребята у нас успели поработать в абсолютно разных видах деятельности, попробовать себя. Ва установах адукацыі Маладзечанскага района праводзіцца першы этап рэспубліканскага конкурсу «Беларусь – моя радзіма» у рамках грамадзянска-патрыятычнага праекта «Збяры Беларусь у сваім сэрцы». Сярод мэтаў і задач гэтага мерапрыемства фарміраванне ў моладзі патрыятызму праз прыцягненне іх да даследчай дзейнасці, папулярызацыя памятных аб'ектаў, прысвечаных Вялікай Айчыннай вайне, прапаганда гераізму і мужнасці беларускага народа ў гады ваеннага ліхалецця. Многія установы адукацыі сёння ствараюць новыя экспазіцыі ў школьных музеях або куткі славы з інфармацыяй аб укладзе сваіх землякоў у вялікую перамогу, аб іх баявым шляху і аднаўленні народнай гаспадаркі ў пасляваенны час. Наши учащиеся проводят краеведческие исследования, работают с архивными документами, работают с электронными базами данных. И в дальнейшем они создадут новые туристические маршруты по Молодеченскому краю, в которые они включат не менее 6 объектов. Фаворскае святло для нашых душ. 19 жніўня праваслаўныя хрысціяне адзначаюць адно з 12 вялікіх святаў – перамянення Гасподня. Веруючыя ўзгадваюць адзін з эпізодаў апошніх дзён зямнога жыцця Ісуса Хрыста незадоўга да яго ўвахода ў Іерусалім. Вучні Іаан, Іакаў і Пётр убачылі Господа ва ўсёй яго боскай вечнай славе. Таксама з'явіліся два ветхазаветныя прарокі Ілія і Маісей і размаўлялі з ім. У многіх народаў у дзень перамянення Гасподня чытаецца малітва на асвячэнне пладоў новага ўраджаю, як падзяка Богу за дары зямлі. Наперадзе падрабязны прагноз надвор'я. Вы можете сачыць за выпускамі навін на нашым сайце tvs.by, YouTube-канале, у сацыяльных сетках УКонтакце, Аднакласнікі, Інстаграм, у Тэлеграм-канале МКТБ. А я з вамі развітваюся. Усяго добрага і да хуткай сустрэчы.